Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Прывітанне, гэта каманда прапагандыстаў, маем рацыю назваць яе «Паланез», каб было гучна, і я рад прадставіць нашых удзельнікаў. Яўген, Мікіта, Міхась і Кацярына. Я Рыгор Заронак і спадзяюся, усё будзе добра, як мае быць. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску ложка, па-беларуску вызначце лішняе слова ў радку. Суніцы, вішні, гарох, парэчкі. Колькі гука ў слове «восень»? Як назовем багатага гандляра ў мінулым? Баярын ці купец? На колькі абласцей падзелена тэрыторыя Беларусі? Як называецца навука, якая займаецца вывучэннем мінулага шляхам раскопак? Калі ў Беларусі адзначаюць свята працы? Які сусветна вядомы вакальна-інструментальны ансамбль стварыў Уладзімір Мулявін? У якім адзенні, згодна народнаму павер'ю, трэба нарадзіцца, каб быць удачлівым і шчаслівым? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Яўген, дзякуй Богу, набраў большую колькасць балаў, таму і першым выбіраю катэгорыю. Гэта будзе гісторыя, і першым буду гуляць. Я трохі паддаўся Яўгену, зараз на другім месцы, таму буду гуляць другім, а выбіраю катэгорыю «Культура». Добрый день, мяне завуць Міхась. У папярэдняй гульні я заняў 3е месца, мне засталася катэгорыя «Мова», і гуляць буду таксама 3-м. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Яўген, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста. Яўген, прывітанне. Вітаю вас, шановныя. Мы так доўга чакалі вас. А я з такім натхненнем ехаў да вас, ляцеў як бусел. Зараз палітыка заўсёды без гальштукаў і без купюр.
Ёсць яшчэ праца ў прэзідэнцкім пуле, там палітыка павінна быць ну, І з гальштукам. і з гальштукамі, і з купюрамі, але заўжды гэта ад сэрца. Я зразумела. І думаю, што нам трэба падумаць над тым, каб у віктарыну ўвесці яшчэ адну катэгорыю. Мова, гісторыя, культура і палітыка. І з суаўтарам Яўгена браць пуставога. Ну, цікава будзе. Ну, здаецца людзям, ну, палітыка, на што яна нам? Калі мы не будзем цікавіцца палітыкай, яна зацікавіцца нами. Я памятаю словы аднаго бацькі беларускай ідэалогіі, прафесара Мельнікава з Акадэміі кіравання. Яшчэ да гэтых часоў ён сказаў, калі мы не будзем вывучаць палітыку, то тахрыр паўторыцца ў Беларусі. Зразумела. Яўген, а цяпер гульня. Як і кожнаму гульцу, я, вядома, жадаю вам перамогі. Дзякуй. Першае пытанне. Што беларусы у старажытнасці называлі валатоўкамі? Рыштунак для валоў, старажытныя курганы ці моцных жанчын? Цікавае пытанне. Валатоўкі. Малацугі, не. Валатоўкі. Вы ведаеце, нашы жанчыны і прыгожыя, і цікавыя, і моцныя. Давайте моцныя жанчыны. Вы выбіраеце моцных жанчын. А чаму менавіта... Ну, я зразумела, чаму моцных жанчын вы абралі. А старажытныя курганы не хочаце разгледзець? Як там, з легенд ды паданняў сівой даўніны, ну, курганы, напэўна, там і ёсць курган. Ну, што тут скажаш? Курган, так курган насыпан курган. А валатоўкі, вось, штосьці, мяне уасабляецца тое, калі раней не было дажджу, вы ведаеце, гэты, такая абрад быў у Беларусі, то жанчыны запрагаліся у баразну і цягнулі яе ўздоўж ракі. Вось валацілі. Вось можа, адсюль пашлі валатоўкі. Я зразумела. Падмурак добры падвялі. Ну, я прымаю гэты адказ. Моцных жанчын называлі ў старажытнасці валатоўкамі. І гэты адказ неправільны. Ну, вось. Яўген, валатоўкамі называлі старажытныя курганы, у якіх паводле паданняў былі пахаваны волаты. Наступнае пытанне. Яўген, як звалі полацкага князя, пры якім у Беларусі пачало распаўсюджвацца хрысціянства і была створана першая епархія? Варыянты: Рагвалод, Усяслаў Чарадзей і Ізяслаў. Так, Рагвалод, ён быў знішчаны Уладзімірам, які потым стаў равнаапостальным, які хрысціў Русь, 988 год. Так, зусім нядаўна мы адзначалі 1030-годдзе з'яўлення праваслаўя на беларускіх землях, але ж пры кім гэта было? Усяслаў Чарадзей альбо Ізяслаў. Ізяслаў гэта быў сын Рагнеды, унук Рагвалода. Ну, давайте Ізяслаў. Ізяслаў. Так, усё. Не будзеце больш мяне. Амінь. Добра, я прымаю ваш адказ, Ізяслаў. І ён правільны. Падчас праўлення унука Рагвалода, сына Рагнеды, як вы сказалі, Ізяслава Уладзіміровича, была створана першая ў Беларусі епархія з цэнтрам у Полацку. І наступнае пытанне. Каго ў Беларусі ў 14-м, першай палове 16-га стагоддзя называлі пахожымі людзьмі? Варыянты: блізнят, свабодных сялян ці буйных купцоў. Я думаю, пахожыя людзі, яны маглі пераходзіць, купцы. Купцы, яны ездзілі, шукалі тавары пахожыя, так, буйныя купцы альбо сяляне. Так, давайте з купцамі. Купцамі так. Ўсё ж такі. Усё. Добра, я прымаю ваш адказ. Пахожымі людзьмі называлі свабодных сялян, якія мелі права пайсці ад аднаго гаспадара да іншага. Было такое меркаванне. Ваш адказ неправільны, і вы ж пачыналі пра гэта гаварыць. Наступнае пытанне. Назавіце абласны цэнтр БССР,
які ў гады Вялікай айчыннай вайны быў захоплены нацыстамі апошнім? Мазыр, Гомель, Магілёў. Цікава, так. Магілёў трымаўся Буйніцкае поле. Ага, а Мазыр пашоў па лесе, не шлі, рваліся да Масквы хутчэй. Ага, а Магілёў трымаў абарону. Так, а што ж з Гомелем? Вось вы спросілі б, які вызвалены, а калі вось добра. А тут захоплены нацыстамі. Памятайце, у вас ёсць дапамога вашай каманды. Давайте спытаем у наших коллег. Коллеги, дапамажыце. Мозырь был областным центром. Ага. Мазыр, да. Магілёў, Буйніцкае поле таксама. Яўген, што атрымалася? Кожны з вашых сяброў палічыў, што гэта Мазыр. Вы з імі згодны? Тэлебачанне гэта гульня камандная. Давайте выберем гэты варыянт. Мазыр. Мазыр. Апошнім абласным цэнтрам, які быў захоплены нацыстамі, быў цэнтр Палескай вобласці. Мазыр. Дякую. Ваш адказ правільны. Шановная. Абарона горада трывала да 22 жніўня 1941 года. Пятае пытанне, і у вас няма дапамогі каманды, але у вас усё атрымаецца. Як называлася першая чыгунка, якая была пракладзена праз тэрыторыю Беларусі? Рыга-Арлоўская, Петербургска-Варшаўская ці Маскоўска-Брэсцкая? Петербургска-Варшавская. Вось так. Да, без разваг. А адкуль Петербургска-Варшавская. такія веды? Адчуваю, што Петербургска-Варшавская, тады ж была, сталіца была ў Петербургі, Варшава таксама была наша, трэба ж было знітаваць цэнтральную расійскую імперыю з варшаўскім герцагствам. Да, Петербургска-Варшавская. Зразумела, дзякуй. Вы так упэўнена адказваеце, што я мушу прыняць ваш адказ. Першая на Беларусі чыгуначная лінія Парэчча-Гродна і далей да сучаснай граніцы з Польшчай пачала дзейнічаць з 27 снежня 1862 года як частка Петербургска-Варшаўскай чыгункі. Некрасов написала. И как там, по колено в воде стоит брат белорус. Апошняе пытанне. Назовіце імя і прозвішча адзінага ў свеце лётчыка, які здзейсніў 4 паветраныя тараны і застаўся жывым. Барыс Коўзан, Аляксандр Гаравец і Мікалай Гастэла. Миколай Гастелло, на жаль, не застаўся жывы. Так, Барыс Коўзан і Александр Гаравец. Памятаю гэтыя прозвішчы, імя. Ось зараз трэба узнавіць. Я павінен ведаць, а не успамінаць гэта. Это мой пробел, абавязкова трэба падцягнуць. Думаю, што Александр Гаравец. Я прымаю ваш адказ. Аляксандр Гаравец і Мікалай Гастэла ахвяравалі сваім жыццём. А Барыс Коўзан ваяваў да перамогі, стаўшы адзіным у свеце лётчыкам, знішчальнікам, які здзейсніў 4 паветраныя тараны і застаўся жывым. Вы неправільна адказалі. Барыс Коўзан – правільны адказ. Яўген, у вас 30 балаў. Гэта добры вынік, цудоўны. І я прапаную вам павялічыць вашы балы. Пайсці ва-банк. Я вам задам пытанні з іншай катэгорыі. Гэта будзе катэгорыя мова. І варыянтаў адказу не будзе. Трэба будзе проста даць адказ. Не, что тут? Давайте, конечно, гулять так гулять. Так, 30 балаў на кон. Пастаўце націск у слове. Прачытайце яго, гэтае слово. Зараз. У слове «прыяцель». Прыяцель ці прыяцель? Прыяцель не. Прыяцель ці прыяцель. Прыяцель. Ай, давайте, коль прыяцель. На гэты раз, Яўген, вы адказалі
Правильно. Малайчына. Я вас віншую. 60 балаў. Дякую. О, вельмі прыемна было з вами гуляць, цікава. І дзякуй за тыя пытанні, за тыя прабелы, што вы знайшлі. Вось, здаецца, мы все ведаем гісторыю Беларусі. А не, трэба лепей ведаць, каб потым не слухаць тое, што кажуць нам за мяжы, каб не танчыць па чужую дудачку. Рыгор, я вас вітаю. Прывітанне. І як кожнаму гульцу, які з'яўляецца на гэтай пляцоўцы, вядома, жадаю перамогі. Дзякуй вялікі. У мяне некалькі пытанняў да вас. Вы скажыце, калі ласка, колькі год вы працуеце на тэлебачанні? Ужо 7 гадоў, з 2017 года. Але ж мяне бацька быў тэлевізійны рэжысёр, таму з самага дзяцінства, можна сказаць, я у гэтай сферы. Я зразумела. Рыгор, ну калі б не таемныя спружыны палітыкі, і не палітыка ўвогуле тэма, то якую б тэму для сваёй праграмы вы б выбралі? А вось зараз мы гэта і паглядзім. Магу ли я весці культурніцкую перадачу? А давайте. Давайте. 6 пытанняў у вас і 1 дапамога каманды. Я гатоў. Рыгор, першае пытанне. Які мастацкі фільм з пералічаных быў зняты першым у беларускай ССР? У агні народжаная, белыя росы, лясная быль. Калі ласка. Я лёгка адказваю на гэта пытанне. Трэці варыянт лясная быль. Чаму? Дакладна ведаеце? Дакладна ведаю, гэта курс нашай праграмы ў Акадэміі мастацтваў. Ну тады я проста прымаю гэты адказ і хачу сказаць, што першым беларускім мастацкім фільмам з'яўляецца твор Юрыя Тарыча «Лясная быль». Так. Ён быў зняты ў 1926 годзе па аповесці Міхася Чарота «Свінапас». Нямое кіно, вельмі цікавае. Наступнае пытанне. Дарэчы, давайце разам паслухаем яго. Давайте. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Ведаеце гэтую калыханку? Канешне, Ядвіга Паплаўская, цудоўная песня, якую ведаюць кожны беларус. Так. Верш якога паэта, пакладзены на музыку Васіля Раінчыка, стаў вядомай калыханкай. І некалькі імёнаў. Геннадзь Бураўкін, Ніл Гілевіч, Рыгор Барадулін. Шчыра кажучы, не ведаю, ну давайте подумаем. Яны ўсе канца 20-го стагоддзя, яны ўсе тварылі ў 70-80-е гады, таму кожны з іх мог быць аўтарам. Давайте выберем Рыгора Барадуліна. Рыгора Барадуліна. Дарэчы, у вас жа ёсць падказка каманды. Можа, хочаце ўзяць? Не, давайте оставлю на потым. Просто зараз паспытую судьбу. Рыгор Барадулін. Рыгор Барадулін. Я прымаю ваш адказ. Васіль Раінчык напісаў музыку, а верш напісаў Геннадзь Бураўкін. Вы неправільна адказалі. Нічога страшнага, Рыгор, усё добра. Наступнае пытанне. У якім населеным пункце знаходзіцца архітэктурны помнік, які з'яўляецца першым каменным прыватнаўласніцкім замкам на землях Беларусі? У Нясвіжы, у Міры ці ў Гродні? Прыватнае, мабыць, у Гродні гэта каралеўскі палац, мабыць, ён быў каменны, баторыя. Мабыць, я адкажу Гародня. Бо Мір і Нясвіж, яны ўжо пазней былі. У маім разуменні ўсё-такі там ўжо былі не толькі камні, але і другая матэрыя. Давайте Гародню. Усё ж такі Гародню. Гародню. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Унікальны помнік беларускай нацыянальнай культуры, архітэктурны шэдэўр, які ўваходзіць у спіс сусветнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Пабудаваны ён у 16 стагоддзі па загадзе магната Юрыя Ільініча. І гэта
Мирский замок. Мирский замок. Рыгор, я переживаю за Евгена, тут сидела, переживала, теперь за вас переживаю. Чего? Ну, добра, Усё. поедем от вас з новыми ведами. Суд. Наступное пытание, 4. Разделите, калі ласка, картину. На творчасць гэтага мастака вялікі ўплыў аказаў Левітан, побач з якім ён шмат працаваў. Але амаль у кожным яго пейзажы пазнаецца Беларусь. Пра якога беларускага мастака гаворка? Гэта Вітольд Бялыніцкі-Біруля, Віталь Цвірка ці Валенцій Ваньковіч? Мабыць, я паспытаю адказу ў сяброў. У сяброў. Што Добра, я выдумаў? давайте. Сябры, дапамажыце, хто ведае мастакоў. Вітольд Бялыніцкі Біруля. Беларускі Левітан Бяруля. Да? Бяруля? Бяруля. Да. Значить, Рыгор, сябры, Яўген, Міхась, Мікіта і Кацярына гавораць вам, што гэта Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Я згоден з маімі сябрамі, я сам хацеў так адказаць, але паспытаў і думаю, гэта добра. Варыянт А, Бялыніцкі-Біруля. Добра. Значную частку жыцця мастак, аўтар гэтай карціны, правёў у Тверской губерніі, у сваёй сядзібе Чайка. Але некалькі разоў ён прыязджаў на Белую дачу, што ў наваколлі Мінска, дзе і быў намаляваны цыкл карцін, прысвечаны Беларусі. І гэты мастак Вітольд Бялыніцкі-Біруля. Гэта гаворыць аб тым, што і наша, і расійская культура, яны вельмі блізкія друг для друга, яны друг друга узбагачаюць. Дзякуй вам за адказ, і я вас віншую. Дзякуй. Наступнае пытанне. У 19 стагоддзі на захадзе Беларусі былі пашыраны скураныя лапці. А якую назву яны мелі? Пахлапні, пасталы ці кавярзні? Цікава. На захадзе Беларусі пахлапні, пасталы, кавярзні. Ну, тут толькі гуляцца з назвамі словаў. Пахлапні, мабыць, гэта не скураныя. Скураныя гэта ж ужо модныя, мабыць, былі, да. Ну, якія пахлапні? Мяккія, модныя, цудовыя. Пахлапні наўрад ці. Таму пасталы ці кавярзні. Ну, кавярзні нейкае каварнае слово, давайте пасталы выберем адказ. Добра, я прымаю ваш адказ. Кавярзні. Гэта лапці прамога пляцення з глыбокім наском і запяткам. Гэта найбольш пашыраная форма лапцей. Пахлапні – гэта лапці касога пляцення з того ж самага лыка. А вось пасталы – гэта скураныя лапці. Я вас віншую. І апошняе пытанне. Вось як хутка мы падышлі да фіналу. Пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся. Бывай смуглявая, каханая, бывай. А хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Максім Богданович, Аркадзь Куляшоў ці Янка Купала? Купалу адкідваю адразу, бо якраз зараз чытаў збор твораў Купалы, гэтых строчак адразу не ўспомніў, і тут Богданович і Куляшоў. Ну, Богданович у яго больш стройныя радкі. І яны абодва пісалі такія вось грустныя вершы, тут такая грустная інтанацыя. Мабыць, я адкажу, што гэта Аркадзь Куляшоў. А, дарэчы, вы добра ведаеце творчасць ансамбля «Песняры»? Песняры вельмі добра. Вельмі добра. Гэта яшчэ адзін унікальны момант нашай культуры, бо чалавек з Свердлоўска так пранікся беларускай паэзіяй, беларускай народнай душой, што спеў лепшыя беларускія песні. Цудоўныя словы. І гэтую песню, якая называецца «Алеся», таксама песняры спявалі. Аўтар вершаў Аркадзь Куляшоў. Я вас віншую. Дзякуй вялікі. Рыгор, у вас 40 балаў. Гэта цудоўны вынік. Дзякуй. А я прапаную вам удвая павялічыць гэтую суму. Я вам задам пытанне з катэгорыі гісторыя. Яно не будзе мець варыянтаў адказу. Яно не складанае. Адказваеце, у вас 80. Пан ці прапаў?
Да, ці так. Ну, калі Яўген Пустовой вырашыў рабіць, то чаму ж мне не рабіць? Дзякуй. Ставіце на кон колькі? Усе 40. Усе 40. Да. Цудоўна. Так. Атрымайце, калі ласка, пытанне. Як называлі прадстаўнікоў гарадскога саслоўя ў Беларусі у 15-19 стагоддзях? Гарадское саслоўе. Калі мы успомнім літаратуру, гарадское, ну, ось у нас было сяляне, была шляхта, а гарадское саслоўе... А хаця до 19-го прям стагоддзя мяшчане, ну, гэта жыхары мястэчак. Ці гэта сацыяльны больш статус? Гаражане, ну, не сустракаў у беларускай літаратуры часта гэтага слова. Гараджане до 20-го стагоддзя. Ну, давайте гуляць, мяшчане. Калі мы разгледзім беларускае слова «места», якое ўжывалася замест слова «горад», мы зразумеем, што гэта мяшчане, малайчына. Дзякуй. Віншую. 80 балаў, Рыгор. 80 балаў. Гуляем на ўсе. Згуляў, і ўсё атрымалася. 80 балаў. Дзякуй вам Пацісну вялікі. вашу руку. Малайчына, вы прэтэндэнт на перамогу. Але ў нас яшчэ адзін гулец застаецца, Міхась. Паглядзім, як ён справіцца са сваёй катэгорыяй «мова». Паглядзім. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Міхась, я рада вітаць вас у студыі. Алена, гэта ўзаемна. Некалькі пытанняў. Скажыце, калі ласка, у якім узросце вы сталі цікавіцца палітыкай? Гадоў 6-7, таму як перадача «Время» на першым канале расійскага тэлебачання была найбольш любімай. І таксама памятаю, калі ў 1994 годзе я са сваімі бацькамі, з бабушкай хадзіў на галасаванне і выказваў у той момант сваю гражданскую пазіцыю. Зразумела, дзякуй. Скажыце, калі ласка, а якая адзнака ў вас была па беларускай мове? Вось сёння вам катэгорыя «мова» выпала. Калі не памыляюся, гэта было 15 год таму, ну, напэўна, 8. Ну, зараз праверым, што ад той 8 засталося. Давайте ці паспрабуем. прымножиліся вашы веды. Першае пытанне для вас. Якое з прапанаваных словазлучэнняў не мае граматычных памылак? Яны перад вамі. Хадзіць па калідору, хадзіць па калідоры, хадзіць па калідорам. Ну, давайте апошні варыянт адразу адкінем. А чаму? Ну, множны лік, калідор можа быць у адзіночным ліку, таму па калідорам, ну, тут не патрэбна. Так. Хадзіць па калідору ці хадзіць па калідоры. Давайте паспрабуем варыянт Б. Вот вось вы яго прымеце і не будзеце ў мяне пытаць, чаму не А. Добра, я прыняла ваш адказ. У беларускай мове менавіта гэты варыянт правільны. Хадзіць па калідоры. Вы правільна адказалі. Гэта добра. Міхась, я заўважыла лёгкую смешку на вашых вуснах. Гэта цудоўна. Прапаную наступнае пытанне. У якім з прапанаваных слоў на месцы пропуску трэба напісаць апостраф? Тут і салаўі, тут і 8, і В'етнам. Вось дзе пішацца апостраф? Ну, 8, там не патрэбна нічога ставіць, гэта дакладна. Так. Салаўі, ну, вось у мяне, скажем так, памяць збольш звязана са зрокам, і як пішацца салаўі без апострафа, я магу сабе прадставіць. А вось як пішацца В'етнам без апострафа, гэта трудна. Таму я выберу варыянт В. Візуал Міхась сцвярджае, што менавіта слова «В'етнам» пішацца з апострафам. Добра, я прымаю адказ. Салаўі. Тут сапраўды не трэба апостраф.
Тут яго проста няма куды паставіць. 8. Апостраф не патрэбны, а вось В'етнам з апострафам сапраўды. Дзякуй вам за адказ. Дякую. Ну, пакуль 8 пацверджваеце. Трэцяе пытанне. Якому з прапанаваных сказаў вы паставіце адзнаку 10? Рэзвая львяня, рэзвая ільвяня ці рэзвы львяня? Я ведаю, што, напрыклад, дзіцё слана гэта сланяня, Так. і сланяня, напэўна, ніякага роду. Таму мяркую, што і са львом будзе прыкладна такая ж сітуацыя. Таму давайте паспрабуем выбраць варыянта рэзвая львяня. Дзякуй, я прыняла ваш варыянт. Назвы маладых істот у беларускай мове ніякага роду. І прыстаўная галосная не патрабуецца, таму што папярэдняе слова заканчваецца на галосную. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Вялікая Лена. Рэзвая львяня – гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Вызначце сэнс фразеалагізма «за трох дурных». Варыянты: шмат несці, шмат есці ці шмат гаварыць. Па сваіх інтэлектуальных здольнасцях людзі па складу па свайму бываюць разныя. І худыя, і вялікія, і не зусім. Вось. Але часта, калі чалавек не мае такіх глыбокіх пазнанняў у навуках, ён валодае нядзюжай сілай. Вось. А людзі, якія сільныя, вялікія, яны шмат ядзяць. Дык яны ж шмат нясуць, Міхась. Ну, шмат нясуць, таму што шмат ядзяць. Калі б не елі, тады б не няслі, Алена. Таму за трох дурных гэта шмат есць. Дзякуй, я прыняла ваш варыянт. Калі б вы сказалі, гэта шмат гаварыць, я б з вамі не пагадзілася. Але вы сказалі шмат есці. І я з вамі пагаджаюся. Дзякуй, вялізны. Гэта правільны адказ. Наступнае пытанне. Як правільна напісаць назву аповесці казкі Аляксея Талстога? Залаты ключык або прыгоды Бураціна, залаты ключык у двукоссі і прыгоды Бураціна у двукоссі. Залаты ключык або прыгоды Бураціна. Уся назва у двукоссі і нема коскі перад або. І апошні варыянт. Залаты ключык або прыгоды Бураціна у двукоссі уся назва і коска перад злучнікам або. Мне здаецца, што ў першым варыянце вельмі шмат двукосяў. Я больш скланяюся да варыянта Б. Залаты ключык або прыгоды Бураціна без коскі. Мне прымаць гэты адказ? Да, давайте паспрабуем. Залаты ключык або прыгоды Бураціна, уся назва бярэцца ў двукосе і коску не ставім. Ну, напэўна, не. Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Міхась, коска ставіцца перад злучнікам або, таму што у твора ёсць і другая назва. Вы адказалі неправільна. Коска ў назве патрэбна. Ну, вось бачыце, Алена, я быў упэўнены ў тым, што перад злучнікам або коска не ставіцца ніколі. Ну, а вось выключэнне такое ёсць. Шостае пытанне, апошняе. Якое з прапанаваных слоў трэба напісаць праз лучок? Паўгорада, паўгомеля ці паўяблыка? Калі браць варыянты А і Б, то гэта другая частка пачынаецца з зычнай. У варыянце В гэта галосная. Але першы і трэці варыянт гэта не тапонімы, гэта
Неуласныя назоўнікі. Невластные назовники. Вось другі вариант больш падобны на праўду. Паўгомеля. Вы думаете, что праз злучок трэба написать слово Паўгомеля. Паўгомеля? Дзякуй, я прыняла ваш адказ. Я шмат зрабіла для таго, каб знайсці гэты правільны адказ. Прыстаўка «паў» праз злучок пішацца з уласнымі назоўнікамі. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Міхась, усё цудоўна. У вас 50 балаў. Вы можете стаць лепшым у гэтай гульні. А што трэба зрабіць, пытаеце вы? А трэба на кон паставіць усе вашы балы. Я вам задам пытанне. Яно будзе з катэгорыі «культура». Вы на яго адкажаце і атрымаеце балы ў плюс. Ці не адкажаце? Ці не адкажаце, так, тады ў мінус. Ваше рашэнне? Маё рашэнне 30 балаў. У выніку, калі вы адкажаце правільна, то у вас будзе такая ж колькасць, як і ў Рыгора. Справа ў тым, што калі я збіраўся на гульню, я раіўся са сваёй дзяўчынай і спытаў, колькі балаў патрэбна паставіць, калі будзе нейкая колькасць у мяне ў выніку другой гульні. І вось дзяўчына прапанавала мне паставіць менавіта 30. Таму 30. Ну добра, як скажаце, 30 балаў. Атрымлівайце, калі ласка, пытанне. Разгледзьце фотаздымак. Чаму прысвечаны помнік, які вы бачыце на экране? Калі разглядаць карцінку і прыгледзецца да пастаменту, на якім, напэўна, гэта кніга стаіць, то гэта вельмі падобна да літары ў нескладовая. Таму давайте спынімся на гэтым адказе. Літара ў нескладовая. Я прымаю ваш адказ. Гэты помнік знаходзіцца ў Полацку. І ён прысвечаны літары ў нескладовая. Вы малайчына. Добра, дзякуй вялізны. Міхась, я вас віншую, у вас 80 балаў. Гэткая ж колькасць, як і ў Рыгора. І сёння ў нас атрымліваецца так, што 2 пераможцы. Ну, гэта добра. Гэта добра. Скажыце, вашы ўражанні ад гульні? Я атрымаў вялізнае задавальненне ад гэтага працэсу, таму дзякуй. Дзякуй вам вялікі. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэтыя кубкі я перадам сёння Рыгору і Міхасю. Сёння яны абодва пераможцы. Так бывае. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.